Былы амбасадар ЗША ў рассіі прафесар Майкл Макфол звярнуўся да Святланы Ціханаўскай, спадарня прэзідэнт. Вы з гэтым згодныя? Так, я згодны. Гэты зварот ёй адпавядае. Яе маюць называць легітымным прэзідэнтам Беларусі, і мы хочам пераканацца, што ўсе разумеюць гэта. Гэтая сустрэча вельмі сімвалічная, як і ўся паездка Ціханаўскай па ЗША. Як вы лічыце, яна важная для будучыні Беларусі? Я думаю, важна перш за ўсё тое, што пытанне Беларусі трывала стаіць у міжнародным парадку дня, і асабліва ў Злучаных Штатах, таму што ЗША ўсё яшчэ маюць значны ўплыў у гэтай частцы свету. Я б вельмі не хацеў, каб амерыканцы ці еўрапейцы забыліся на тое, што ідзецца пра важную і надзённую барацьбу за дэмакратыю, якая ўсё яшчэ не закончылася. Ці нагадала Ціханаўская пра Беларусь амерыканцам? Я думаю, яна цудоўна рэпрэзентуе Беларусь. Яна натхняе ўсіх нас. Якой вы бачыце будучыню Беларусі? Дэмакратычную ці ўсё ж пад расійскім прыгнётам? Цяжка прадказваць, што будзе далей. Я думаю, што дэмакратыя застанецца выбарам беларускага народу і будзе складана зруйнаваць гэта ў доўгатэрміновай перспектыве. А асабіста вы як глядзіце на Александра Лукашэнку ў гістарычнай перспектыве? Я думаю, ён усяго толькі перажытак эпохі Савецкага Саюзу. У яго не рэфарматарская ментальнасць, якая трывала сфармавалася 30 гадоў таму, калі Савецкі Саюз разбурыўся. Я думаю, яму трэба сысці з дарогі. Што зрабіць, каб пераадолець палітычны крызіс? Не магу сказаць, усе мы спадзяемся, што будзе нейкае развіццё. Усё, што мы можам зрабіць тут, у Злучаных Штатах ці ў Еўропе, падтрымліваць дэмакратычную апазіцыю ў Беларусі, ды працягваць ціск і на Лукашэнку, і на Пуціна.